Вітаю, шановное гаспадарства, у прамым эфіры 6 Беларусь, у студыі Евген Казакевич. Сёння чацверг, гэта значыць, што з намі на прамой сувязі заснавальнік Белага легіёна Сергей Бульба. Сергей, вітаю, рады бачыць. Добрый вечер, взаимно. Ну што ж, паважаныя глядачы, я нагадаю, мы працуем у прамым эфіры, таму калі вам бяспечна, ставце падабайкі, подписывайтеся на канал. Ну і, канешне, пішыце вашыя пытанні, альбо пазней, калі нас з'явяцца падчас эфіру ў чаце пад гэтым відэа, самае цікавае я агучу. Сергей, давайте пачнем з асноўных. Зеленскі апошнім часам часта ўзгадвае Беларусь. І вось ён заявіў, што адбываецца будаўніцтва дарог да Украіны з боку Беларусі, абсталяванне артылерыйскіх пазіцый. Лічым, што Расія чарговы раз будзе спрабаваць уцягнуць у сваю вайну Беларусь. Што думаеце наконт гэтай заявы? І больш нічого не думаю, і все просто, і ўсё. Чаму Украіна апошнім часам нагнятае, як бы так, пра беларускі накірунак? З аднаго боку, пасля змены кіраўніцтва адміністрацыі прэзідэнта, як бы былі пэўныя зрухі у адносінах да Беларусі, да ролі Беларусі, разуменне, што не будзе бяспекі ва Украіны, пакуль існуе беларускі балкон, пакуль Расія ў кіпцюрох Расіі. Ну, але ж, слухайте, не далей таго. Як бы так зараз ідзе якая прапаганда чарговы раз. Ну і я вам шчыра скажу, што у Еўропе дваякае стаўленне да той інфармацыі, якая ідзе з Украіны. Напрыклад, калі Украіна пачынае нагнятаць, запускаць інфармацыю, што Расія збіраецца там напасці на Прыбалтыку, Расія збіраецца заходзіць на Еўропу, то ўсе разумеюць, што это чыстае псо, для того, каб падштурхнуць Еўропу, падштурхнуць да большай падтрымкі Украіны. То бок усе это так разумеюць. А пра беларускі накірунак пакуль што як бы так у цямнай версіі няма. Ёсць версія, але ж яна пакуль не знайшла пацвярджэння. Лукашенко ж прызнаваўся, што ён пастаянна з Буданавым быў у кантакце. Калі Буданова яшчэ ўзначальваў ГУР, то я так разумею, што і далей як бы так працягваецца нейкае, скажем так, пошук алгарытмаў, якім чынам выжываць. Мы ж бачым, што расейцы, напрыклад, на беларускай тэрыторыі, яны нават не баяцца, што ім нешта прыляціць з Украіны, таму што, як бы разумеюць, што ў беларусаў ёсць нейкая дамоўленасць з украінцамі. Таму, глядзіце, это пункты, асабліва Кулеба, тое, што агучвае, это 5 пунктаў, слухайте, так яны ўсе абвяргаюцца просто на пальцах, что называется. Глядите, мобилизация. Мобилизация офицерского состава. И что? Эта мобилизация, она объявляется уже, скажем так, годов 8, а может быть 10 нават. В принципе, на район по одним, по 2 человеки. И это бывает, скажем так, от сотни там, до 2,5 сотен, 260 человек может быть призванные. Прызываюцца тых, хто закончыў там ваенныя кафедры, хто не мае нават досведу тэрміновай службы. Але ж ужо атрымалі як быццам бы нейкія афіцерскія пагоны. Больш таго, прызываюцца яны на 45 сутак. Не больш таго. Это не то, што просто штатныя адзінкі, якіх не хапала ў падраздзяленнях, закрылі афіцэрамі-спецыялістамі. То бок прыход этих людзей, ён ніяк не ўзмацняе беларускія ўзброеныя сілы. Я вам скажу з досведу, якім дзяліліся тыя, хто быў на этих зборах. Напрыклад, чалавека адправілі перавучыцца на ПЗРК «Страла». Я нагадаю, ПЗРК «Страла» — это пераносны зенітна-ракетны комплекс, па сутнасці тубус з ракетай і з блокам кіравання. То бок наводзіш на самалёт, як бы так это самае, ловіш яго на суправаджэнні і запускаеш усё. Так чалавек толькі тэарэтычна ўсё это паказвалі, яму ніводнага баявога пуска ў яго не было. Таму што, ў прынцыпе, наша Міністэрства абароны, просто шкадуе эканоміць, понимаешь, на всяких раздолбаев тут тратить это самое, матэрыяльна-тэхнічную базу, не хочется. І 45 суток чалавек адбыў, таму што ён з якімі ён ведамі практычнымі прыйшоў. Ніякі. Бок тэарэтычна, да, ён як бы так пачытаў у кніжцы пра гэты ПЗРК свой. Так ён это мог дома зрабіць. Это по першым пункце. По других пунктах, што, маўляў, будуюцца дарогі ў бок Украіны. Глядзіце, аб'язная дарога вакол Гомеля будуецца ўжо з пачатку 2000-х. Сэнс у тым, што не хапае як бы бюджэту, мы ведаем, што, напрыклад, Мінская кальцавая недзе кілометр абыходзіўся каля $1 мільёна. Прынамсі, такі каштарыс агучыла дзяржава.
Я думаю, што па Гомелю, ну, можа быць троху мінімум, можа яна там менш шырокаполосная будзе ці што. Але ж тым не менш, ну няма ў бюджэце як бы так такіх сродкаў, каб проста адразу пабудаваць. І е пастаянна перыядычна як бы там падцягваюць, там знаходзяць, напрыклад, так вот за апошнія гады было літаральна выдзелена 5 мільёнаў, ну нешта яны там пабудавалі яшчэ кавалачак. Але ж, ну слухайце, калі это ў 30-м годзе, можа быць, будзе завершана, то это ў лепшым выпадку. Так што да Украіны это не мае ніякае дачынення. Далей глядзіце, што там яшчэ называлася, артылерыйскія пазіцыі. Так, так. Па артылерыйскіх пазіцыях пад Гомелем ставіцца 4-я бригада сіл спецыяльных аперацый. Гнездо ў іх літаральна ў 5 кіламетрах ад Гомеля. Дарэчы, нам перад Новым годам паступала інфармацыя, што ўжо цэлая рота сфармаваная. Ну, але ж вот гамельцы наши гавораць, што не бачылі. Каб, у прынцыпе, ўжо рота была, то іх бы так ці інакш іх выпускалі бы ў горад, у звальненне выпускалі. Кажа, нікога такіх вот лішніх не заўважалі. То бок трэба, відаць, разумець, што это так, просто прыязджалі, наязджалі, і пакуль што, у прынцыпе, бригада ніяк не фармуецца. Адпаведна, пад яе, як бы так, уладкоўваецца ўся інфраструктура, і ў тым ліку нейкія там пазіцыі, да. Ну, але што сказаў, што это супроць Украіны? Калі яны збіраюцца наступаць, то ім не трэба акапвацца. Это, наадварот, гаворыць пра тое, што, ў прынцыпе, беларусы акапваюцца, таму што асцерагаюцца, што нехта прыйдзе з украінскага боку. Вот у чым сэнс. А тут усё як бы так перакручана на свой капыл, на сваю карысць. Далей, глядзіце, ну тыя ж дамбы, Гомель, Чонкі, там перыядычна Днепр разліваецца. То бок, калі беларусы пачынаюць узмацняць эту дамбу, украінцы называюць, што это зноўку такія нейкія фортыфікацыйныя пабудовы. А, дарэчы, я адзначыў тое, што ракада адсыпаная яшчэ да вайны, вот пра гэта ўсе маўчаць. Чамусьці вот ні украінская выведка ніякая, ні знешняя, ні ўнутраная, ніякая не гаворыць пра тое, што ракадная дарога ўздоўж нашай мяжы беларуска-украінская адсыпана яшчэ перад 22-м годам. Ад самага Брэста і да Гомеля. Там, канешне, дзе балоты, там як бы, яна там з Брэста на Кобрына, дзе і далей, абмінаючы гэтыя балоты, ёсць там участкі з пераправамі, ну але ж тым не менш ракада была падрыхтаваная заранне. Вот пра гэта чамусьці ўсе маўчаць. Хаця вот это было насамрэч як бы так небяспечны факт. По-другое, я уже не памятаю усе аргументы Кулебы, але ж я думаю, што мы асноўныя з вами закранули. Ну, там яшчэ, да, было, што больш актыўна ідзе ўзаемадзеянне паміж узброенымі сіламі Расіі і Беларусі ўжо на ўзроўні падраздзяленняў. Так. Слухай, Сергей, ну окей, вось зразумела вашу думку, але ўсё ж такі, вы кажаце ІПСО з боку прэзідэнта Украіны ІПСО, з боку былога, так, міністра МЗС Украіны Кулебы, таксама ІПСО. Але які сэнс у гэтым? То бок, каб зразумець, дзеля чаго гэта ІПСО ўкідваецца? Каб дапамагалі? Ну, слухай, я падсумоўваючы гляджу тое, што адбываецца зараз у Беларусі, да, з аднога боку, як бы, беларускія ўзброеныя сілы моцныя як ніколі, вот шчыра. Хаця багата хто сцвярджае, што это балотныя там, ні да чаго не гатовыя, што як толькі над галавой там свісне, яны разбягуцца. Не разбягуцца. Вот это, по-моему, недооцениваюць якраз у маім разуменні. У нас, конечно, няма такой рэлігійнай складовай, як, напрыклад, у Іране. Але ж я асцерагаюся, што нават пры ліквідацыі высейшае кіраўніцтва Беларусі, я думаю, што вот эта вот сістэма, яна здольная супраціўляцца самастойна. І яны будуць як бы так трымаць менавіта, разумеючы, што іх нічога добрага ў перспектыве не чакае. Таму яны будуць моцна трымацца і як бы так не здавацца. Вот у чым сэнс. Это, по-моему, багата хто недооценивае. Пара ўсё то, што Кулеба узгадывае ўзмацненне супрацьпаветранай абароны, да, для Лукашэнкі важнае то самае мазырскі НПЗ. То бок натуральна, што там будзе ставіцца як бы так узмацняцца супрацьпаветраная абарона. І натуральна, што супрацьпаветраная абарона, это комплексы будуць паступаць з Расіі, таму што сваіх мы не вырабляем. То бок тут нічога як бы так надзвычайнага. Па прысутнасці расійскіх войскаў, ну слухайце, як і было, ў прынцыпе, две базы Івацевіч і Вілейка, то самае ў Барановічах трошку этих супрацьпаветранай абароны.
Ну і, власне, два аэродрома Зябраўка і Бокаў, якія русакі практычна аджалі ў Лукашэнкі. Нават не ў беларусаў, а ў Лукашэнкі, да. І прычым, што мяне заўсёды здзіўляла, вот чаму яны не асцерагаюцца, што нешта прыляціць з Украіны. Таму што Зябраўка, я нагадаю, это літаральна 30 кіламетраў ад мяжы. Але ж іх гэта не насцярожвае. На ваше пытанне, чаму? Я пачаў з гэтага пытання. Я не ведаю, якая тут гульня ідзе. Зараз вот Зеленскі літаральна колькі дзён таму заявіў, што ён гатовы на перамовы з Пуціным, але ж калі яны, крый Божа, будуць не ў Маскве і не пры пасярэдніцтве Мінска. Ну там паведамляецца, што ён Эрдагану, да, Эрдагана запрасіў, да. перамовы. Але падкрэсліў, што толькі каб не беларусы і не самі русакі. То бок от з аднаго боку ідзе штурхоўванне, з другога боку, ну, наколькі я ведаю, напрыклад, Ціхановскую і ўсё атачэнне там ніхто ўсур'ёз не ўспрымае. То бок усе цудоўна разумеюць, што это, і што это, ну, абсалютна, як бы так, беларускі народ, і Ціхановская это, як бы так, паралельна рэчаіснасці. Сергей, ну, па вашых назіраннях, вось усе гэтыя навучанні беларускай арміі, яны разлічаныя больш на што? На тое, каб абараняць, альбо каб наступаць? Вось вы, як вайсковы чалавек, вы ж сочыце за гэтым ужо каторы год. Што вы думаеце, што вы скажаце на гэты конт? Евген, я думаю, што ўсё ж такі у першую чаргу Лукашенко марыць, ён ж не здарма ў КНДР ездзіў. Вот яго надта натхняе, надта вот яго, ну вот это ягоная мара зрабіць такую ж працоўную дынастыю прэзідэнтаў, як у Кім Чен Іра, да, які там першы быў. Кім Чен Ір чи Кім Чен Ін? Я ўжо не памятаю. То бок ён, глядзячы на іх, натхняецца, ён марыць пра тое, што ён перадасць уладу Віктару, а Віктар Нікалаю. То бок беларускі народ тут не варта запытвацца, это типа куды яны дзенуцца, да? Хто не здольны, тых пасадзім, замучаем, закатуем, ну ці выкінем за межы, да, выціснем. Так што натуральна Лукашенко в этом плане, ён же чаму натхняўся так ядзернай зброяй. І ён сам сабе прыдумаў тое, што краіну, у якой ёсць ядзерная зброя, ніхто не нападае. То бок рэальна ён разлічвае, што сунуць ягоную ўладу можна толькі з заходам звонку. То бок нейкая вонкавая моцная сіла, і ў першую чаргу ён сцеражэцца Украіны. Каб, край Божа, от Украіна якраз не зайшла. No. Не наадварот. Калі, як бы так, ёсць падазрэнне, я ўжо казаў, што, напрыклад, карпенкоўскія атрады, яны носяць ідэалогію ярка выражаную штурмавікоў. То глядзіце, у нас адбываецца цікавая сітуацыя. Памятаеце, спачатку на Гродненшчыне быў Караеў спецпрадстаўніком, чи як это называлася? А потым ён стаў, як бы так, кіраўніком вобласці, да? То вот зараз негласна, як бы, Карпенкоў прызначаны курыраваць Гомельскую вобласць. То бок Караеў у нас адказны за кавалак мяжы з Літвой і Польшчай, а Карпенкоў будзе адказны за кавалак мяжы, як бы так, з Расіяй і Украінай, да? Вот тут бы я насцярожыўся, таму што я нагадаю, вот якраз вот эти атрады, перамешаныя з вагнераўцамі, яны носяць яскрава вызначаную ідэалогію штурмавікоў, да. Вот это для чаго рыхтуюцца, я падазраваў, што это такая гарызантальная схема Пуціна, то бок якая, калі што, спрацуе нават не запытваючыся Лукашэнку. Таму што, ну, усім вядома, як бы так, роля Карпенкова, ягоныя погляды, што это рускамірскі цалкам чалавек. І, дарэчы, от заўважце, Церцель спрабаваў ведомства Церцеля капаць пад Карпенкова, але ж яны нічого не дасягнулі. То бок Лукашенко не рызыкуе пры ўсім, пры тым, што яму таксама кладуць інфармацыю, што Карпенков можа, калі што, стаць тым, хто, скажем так, паўторыць это штурм дворца Аміна, як савецкія войскі ў свой час в Афганістане. То Лукашенко як бы это слухае, але ж яго это насцярожвае, але ж ён асцерагаецца зняць Карпенкова, разумеючы, што за ім стаіць Масква, і невядома, якая рэакцыя Масквы будзе. Таму у меня такое ўражанне, што Карпенкову знайшлі якраз задачу на Гомельшчыне, і эта задача можа быць звязана якраз з правакацыямі супраць Украіны. Я абсалютна выключаю пра заход нейкіх беларускіх войскаў
Усёй армадою, я не ведаю, колькі наши здольныя, ну, 4 бригады механизированных бригады выставить. Это самое, что мы здольные, 3 бригады сил специальных операций, это еще 5500. Ну, а что еще? Карпенковские отряды, ладно, сюды ж доплюсовываем. То бок, ну, у выніку мы маем, ну, як бы 25, максимум 30 тысяч. С такими силами заходить в Украину, ну, слушайте, это... Да и часы уже не те. Зараз усё это фіксуецца з космосу, зараз усё это адсочваецца дронамі. То бок нават калі пачнецца канцэнтрацыя войскаў, то як бы увесь свет пра это будзе зараней ведаць. Таму я абсалютна выключаю як бы так масавы заход. Але тое, што з беларускай тэрыторыі могуць рабіцца правакацыі, дык слухайце, ДРГшкі пастаянна і заходзілі у тым ліку. Пастаянна існавала небяспека, я памятаю, і 3 гады таму, і 2 гады таму папярэджвалі, што вот там ну, яшчэ да бунту, да свайго, што вот вагнераўцы там заказалі беларускую форму, яны зараз апрануцца ў беларускую форму і зробяць нейкую правакацыю, спаляць тут нейкую хатынь, зваляць на украінцаў. Да. То бок такая небяспека існавала заўсёды. І калі Пуцін хацеў, рэальна хацеў уцягнуць беларускія войскі ў вайну супраць Украіны, то ён бы мог это зрабіць уже абсалютна даўно. Но на маё разуменне, як бы Пуцін мае сваю агентуру абсалютна ва ўсіх беларускіх сілавых структурах на ўсіх узроўняў, ён разумее, што беларусы крытычна як бы так не хочуць увогуле ваяваць, а з Украінай ваяваць тым больш не хочуць. Чаму як бы так, ну вот у мяне закралася падазрэнне, што нашых усё ж такі рыхтавалі, і паглядзіце на канцэнтрацыю якраз то самае па міністэрству абароны, найбольшая канцэнтрацыя якраз узброеных падраздзяленняў у нас на Гродзеншчыне. То бок з аднаго боку можна гаварыць, што чакаюць, што вот, напрыклад, Польша там раптам, яны жывуць у этой парадыгме. То бок яны не зважаюць на тое, што Польша адгарадзілася ад нас 6-метровым гэтым плотам, што яна як бы так запаралелівае яго яшчэ меншым там з калючым дротам, што яна там стенку дронаў выстаўляе, што яны паабяцалі паставіць 2 мільёны супрацьтанкавых мін, абы мы да іх не лезлі. Але што не менш Лукашенко жыве ў парадыгме, што вот нехта на нас нападзе, і нехта не даст рэалізаваць вот ягоную мару пра ягоную сямейку, якая будзе царваць у Беларусі да скону дзён сваіх. No. Ну так, Сергей, вы, да рэчы, узгадалі пра Карпенкова, і вось пытанне ад нашых гледачоў ёсць. А навошта Карпенкову ператвараць мабільныя атрады ў вайсковыя часткі з цяжкім узбраеннем? Ці не азначае гэта, што ён рыхтуецца да сцэнару не вулічных пратэстаў, а паўнавартаснай грамадзянскай вайны? Я не выключаю, як бы на маё разуменне Карпенкова это інструмент Москвы, якая яна ўключыць уласна Лукашенко ж у прынцыпе нават са сваёй этой вялікай сделкай з Трампом. Ён пастаянна як бы так азіраецца на Москву, наколькі каб это не пакрыўдзіць як бы Москву, каб Москва не перайшла да нейкіх рашучых дзеянняў. Узгадайце, што колькі 2 месяцы, напэўна, таму была заява СВР расійскага службы знешняй разведкі. Потым Захарова пракацілася, і потым намеснік Лаўрова, намеснік міністра замежных спраў Расіі, пра тое, што ў Беларусі рыхтуецца нейкая там каляровая рэвалюцыя, што Расія такого не дапусціць. Натуральна, Расія за гады царавання Лукашэнкі яна ўклала ў беларускі праект каля 150 мільярдаў. Таму як бы так, ну ім шкада такія інвестыцыі губляць, это раз, другое ім шкада ўвогуле, як бы так, у іхняй свядомасці недапушчальна ж, каб яны страцілі Беларусь. У мяне ёсць як бы так сябар, паважаны мною курсанцкія гады, ён сам горац, каўказец, але ж ну вот ён настолькі пранікся, ён, напрыклад, да 5-го курсу, ён у мяне ўжо ўсё па-беларуску чытаў і разумеў, то бок абсалютна вот я яго вельмі паважаю, і ён завершыў службу як бы так у сябе там на Каўказе, на высокай пасадзе, то вот ён, ацэньваючы эту сітуацыю, ён вельмі, дарэчы, вельмі любіць беларусаў, вельмі шануе, да, то ён гаворыць, што вот глыбінны народ расійскі, ён даруе Пуціну ўсё, што заўгодна, акрамя таго, што Беларусь і Казахстан разгорнуцца і адыдуць ад Расіі. То бок, разумееце, Расія нас вот так вот просто не адпусціць. Расія нас вот руками Лукашэнкі пастаянна рыхтуе да інкарпорацыі. Это відавочна, да крымскага сцэнара. То бок, глядзіце, вырасла пакаленне, якое, ў прынцыпе, ні беларускай мовы не чула, і яна ім як бы так не вельмі патрэбная. Вот наколькі мы ў свой час маглі займацца, дзе ў нас былі зарэгістраваны, афіцыйна зарэгістраваныя клубы па Беларусі, военно-спартовыя, военно-патрыятычныя,
Наколькі мы хадзілі па школах, як бы нашыя прадстаўнікі, то яны як бы так, ну, цягам 15 гадоў яны заўважалі, наколькі мяняецца моладзь. То вот апошнія гады, калі яшчэ, ну, это было до 20-го, натуральна, калі яшчэ была такая магчымасць, то вот кіраўнікі дакладалі мне, што, кажа, ведаеш, вот цяперашняя моладзь такое ўражанне, што ўсё, што іх цікавіць, што каб быў інтэрнэт і паўтарашка піва. А які там сцяг за вакном, якая мова, што это іх менш за ўсё хвалюе. То бок разумееце, што Лукашенко вот са сваёй, ён не дзяржаўнік, я ўжо 100 разоў пра это гаварыў. Ён выгадаваў, у прынцыпе, скажем так, ежу для суседніх народаў. То бок вот наше насельніцтва на сённяшні дзень ніяк не фарматаванае, это добры будаўнічы матэрыял для расійскай нацыі ці, напрыклад, для Польшчы таксама не кепскі. Я лічу, што Лукашенко падарыў Польшчы як мінімум 150 тысяч генетычна абсалютна блізкіх, якія за пакаленне яны са сваёй расійскай мовай, беларускай, у прынцыпе, не асабліва-то і патрэбна, яны не карысталіся. То бок яны хуценька зараз асвояць польскую мову, цераз пакаленне яны стануць добрасумленнымі, як бы так, ну, сумленнымі палякамі ўсё і забудуцца. То бок, разумееце, Лукашенко выгадаваў ежу для чужых народаў. Свой народ ён не выгадаў, ён за 30 гадоў нічога в гэтым плане не зрабіў. Вот у чым бяда наша. І тое, што Карпенкоў, глядзіце, вот Карпенкоў займаецца военно-патрыятычнымі клубамі. Калісьці, я памятаю, по-моему, Радыё Свабода задавала пытанне, што вот Карпенкоў менавіта ён здольны да сістэмнай работы, і узгадалі, як бы так, у тым ліку мяне, нас узгадалі з Белым легіёнам, што вот мы так сістэмна працавалі, што мы сістэмна як бы выхоўвалі якраз будучыню, выхоўвалі афіцэраў. Ну, але што не менш, як бы так, нас выкінулі, таму што, ну, мы это рабілі для Беларусі і пакінулі таго, хто, у прынцыпе, такую ж работу робіць для Расіі. Тэхніка, слухайце, я не здзіўлюся, калі ў бліжэйшы час, як бы так, Карпенкова падрыхтуюць, ён, як бы так, як Караеў стане, напрыклад, на тую ж Гомельскую вобласць, это раз, это одна магчымасць. Другая, я не выключаю, што якраз карпенковскія атрады стануць вот тымі вот шчупальцамі асьміножкі расійскай, якія будуць рабіць, як бы так, правакацыі на украінскім накірунку. Яны не здольныя ні прарваць, як бы так, ні дасягнуць нейкага вялікага поспеху. Я нагадаю, ну, слухайте, это за часамі перад вайной у нас было літаральна 5-6 дарог, якія злучалі Беларусь з Украінай. Все астатняе это болото. Натуральна, это 5-6 дарог, яны даўно ўжо ўсе прыстрэленыя. Ну, я спадзяюся, да, што яны прыстрэленыя. Да. Масты ўзарваныя. Ну, як бы, я не бачу, там вот згадайце, калі пачалася вайна ў 22-м годзе, калі это 50-кіламетровыя калоны, якія ідуць па адзінай дарозе, таму што, ну, бок нікуды не з'едзеш, бо балоты, ты утопішся. Як украінцы іх вынішчалі. Тут логіка это самае простае, лупіш Ну, першую тады яшчэ, давайте узгадаем, тады яшчэ не было так масава дронаў выкарыстання, Да, а зараз ёсць да. дроны, таму гэтыя калоны будзе спаліць проста, ну, вельмі проста. Абсолютно. Таму, як бы так, адзінае, што як бы так, вот Лукашенко можа дапамагчы Расіі, это ствараючы правакацыі, адцягваючы ўвагу Украіны, напрыклад, ад запорожскага накірунку. Это ўсё, на што мы здольныя. І вот это вот якраз карпенковскія атрады цалкам здольныя зрабіць. Ва ўсім астатнім я лічу, што Лукашенко якраз рыхтуе войскі для таго, каб бараніць сваю эту кімчынынаўшчыну. У яго мара пра гэта. Ну што ж, паважаны гледачы, я нагадаю, што вы працуем у прамым эфіры, таму калі у вас ёсць пытанні да Сергея, калі ласка, пішыце іх у чаце пад гэтым відэа і, канешне, ставце падабайкі і падпісвайце, калі вы яшчэ не падпісаныя і калі для вас гэта бяспечна, бо бяспека гэта галоўнае. Сергей, тут вось Лукашенко заявіў вельмі такую цікавую рэч, сказаў, што ні адна краіна не можа змагацца на 100% з дронамі. Але трэба сістэму нейкую выпрацаваць. І вось нашы беларускія ўмельцы зрабілі лазер. І гэты вось лазер, кажа Лукашенко, эфектыўны, на 1,5-2 кіламетры спальвае беспілотнік. Што, можа, вы раскажаце нам, можа, маеце якую інфармацыю, што гэта за ноу-хау, пра якое ніхто не ведае, вось, і толькі ў Беларусі ёсць такое цуда? Ну, ёсць навукова-вытворчае прадпрыемства пры Беламо, якое якраз займаецца і медыцынскімі лазерамі, і вайсковымі лазерамі. Я вам скажу, от рэакцыя майго, як бы так, сябра-палкоўніка на это, ён усё это паглядзеўшы знутры, ён сказаў так, што это ўсё класна, калі это вот у лабараторных чыстых
умовах. А як яно будзе ў баявых умовах, кажу, ніхто не ведае, як яно сябе павядзе. Ну, па-перш за ўсё, глядзіце, я вучыўся ў мінскім візру, это прыцеча, скажем так, беларускай акадэміі міністэрства абароны, вайсковай акадэміі нашай. Яшчэ паступаў у 84 годзе. У нас уже тады была закрытая група лазершчыкаў. Адзінае, што, глядзіце, вот на той момант у нас як бы так яны дэманстравалі нам у якасці такой сабе самарэкламы бездротавую перадачу інфармацыі лазерным промнем. Ну і як бы хіт праграмы это было, вот хто там свой гадзіннік наручны як бы ахвяруе, ставілі недзе, можа быць, сантиметраў 80 ці нават метры. Ну і лазер это самае так, это сур'ёзна там, это збіраў, і потым імпульсам такім выплёўваў. Ён такі, да, прапаліваў цалкам вот это наручны гадзіннік, прабіваў. Так это 84-85 год. То бок, разумееце, ну, што, куды мы прасунуліся далей, я асцерагаюся, што ну, вот на той час яны заўсёды гаварылі, што самая вялікая праблема – это энергазабеспячэнне. То бок я асцерагаюся, каб для беларускага комплекса ззаду не трэба было возіць такую батарэечку размерам з астравецкую атомную станцыю. Ну, тут же ж вот у этом основное. А ўсё астатняе, ну, вот рэакцыя палкоўніка была такая, што паглядзім, як яно ў баявых умовах. Таму што калі ў стэрыльных умовах, ну да, быццам бы работае. Ну, зноўку такі абнаружэнне на, скажем так, на 2,5 кілометры, ну, такое сабе, калі шчыра. Калі наладзіць узаемадзеянне як бы супрацьпаветранай абароны, дзе як бы так радары як бы так значна большыя бяруць на значна большай адлегласці, ну але ж яны ўсе арыентаваныя былі ў свой час менавіта на крупныя цэлі, на буйныя, у якіх эфектыўная отражающая паверхнасць, што называецца там, но значна большая, чым у тых шахедаў і ўсяго это. Тых шахеды это ж самае вялікае, што з гэтай лятае. А зараз жа ж куча этой жамяры, якая значна меншая. Пойдзі ты іх это самае адлаві спачатку. Так што, ну, слухайце, увесь свет зараз гэтым займаецца. І кітайцы на гэтым работаюць, амерыканцы над гэтым работаюць. Ну і бюджет это явно непараўнальны, як бы, так што можа Амерыка выдзеліць на гэта, што можа Беларусь выдзеліць. То бок я не чакаю ніякага цуда. Я не здарма сказаў, што першыя лазеры як бы так у нас яшчэ былі на ўзроўні 1984 года. Але ж далей таго мы, я так разумею, асабліва нікуды, ну, прынцыпова не зрушыліся. Слушай, Сергей, давайте до наступных тэмаў. Міністэрства абароны России апублікавала спіс патэнцыйных цэляў у еўрапейскіх краінах. Сярод гэтых краін і Вялікая Брытанія, Латвія, Літва, Польшча, Чэхія, Нямецчына, Галандыя. І тым больш у 14 красавіка ў Расіі таксама прынялі закон аб абароне праў расіян за межамі Расіі. Цяпер Расія можа выкарыстоўваць узброеныя сілы за мяжой, каб абараніць сваіх грамадзян. Гэта паступовыя крокі Расіі, ці можна іх разам разглядаць, і ці можа гэта быць выкарыстана, скажам так, у дачыненні нават нашай Беларусі? Евген, это гибридная война. Россия поступова поднимая градус. Поднимая градус покуль ровно до той ступени, покуль не можно сказать, что это прамое як бы нападение. То бок вот это названные объекты, они, в принципе, они дастаткова спонтанные, потому что ну, не окресленные, где реальная вытворчасць, багато якія пункты. То бок это обозначить менавіта, ну вот вы там асцерагаецеся, что мы, можа быть, калі-небудзь прыйдзем. Мне найбольш насцярожыла ў гэтым плане, глядзіце, я неяк за адзін тыдзень меў магчымасць пагаварыць з прадстаўнікамі як бы так, Польшчы, Беларусі, Украіны. І што я пачуў? Напрыклад, палякі упэўненыя, што нічого не будзе. Не прыйдзе да іх Расія, што ўсё нармальна, ўсё добра, то бок не варта нават хвалявацца, нічого не будзе. Навошта мінаваць межы, навошта будаваць тады 6-метровыя платы, навошта праводзіць... Ну, можа, яны з такой зыходзяць, што яны ўжо як бы так прынялі дастаткова мераў, што это ёсць гарантыя таго, што нічого не будзе. Я як бы так, ну, трошку пакпіў з іх, я кажу, слухайце, гэтыя вашы карэйскія танкі К2, якія там по 20 мільёнаў
Цана яму як бы так колькі ФПВшак ад 3 до 6, да, для досведчанага аператора. Вот он кажа, няма ваших 20 мільёнаў. Ну, кажу, да, это як бы так, это рыхтавалася да вайны як бы так мінулага часу, да. А беларусы як бы так вот гаворыш, яны ўпэўненыя, што ну вот што іх нікуды не рыхтуюць, што іх ні да якай вайны не рыхтуюць, што асноўная падрыхтоўка это якраз анти-ДРГ, што наадварот нехта заходзіць да нас і што яны мусяць абараніць ну, не той, што Лукашенко, але ж сваю будучыню. Маё разуменне, глядзіце, это ў 90-х гадах міліцыя была часткай народу. Мы тады маглі, вот, напрыклад, у 96-м, 98-м годах пабуцкацца з тымі шкрапавымі берэтамі падчас дэманстрацыі, а потым разам сабрацца недзе на піва і абмяркоўваць, ну, як нам далей жыць. Ну. А зараз як бы так, зараз глядзіце, зараз яны выведзены ў асобную касту. І народ это для іх, ну, як бы так, это ўжо явно не свае. Это тых, каго трэба сцерагчыся, каго трэба надлегласці трымаць, разумееце? З другого боку, яны азначаюць, ну, бачыце, пасля 20-го года ўсё як бы памянялася, як бы так вот цяпер лаяльнае насельніцтва, абсалютна ўсе лаяльна ўспрымаюць, ўсё добра, то бок няма падстаў не хвалявацца, нічога. І яны ўпэўненыя, што як бы так яны нікуды наступаць не будуць, ні на Прыбалтыку, но і тым больш на Украіну. Украіна трошку як бы так здзівіла з аднаго боку вот заявамі былога гэтага міністра, ну, это самае замежных спраў. Ну, але ж пагаварыў з баявымі афіцэрамі, якія на сённяшні дзень займаюцца аналітыкай, якія не вот это і псошная братва, а менавіта тыя, хто сам з баявых, хто прайшоў як бы так, но у тым ліку і змушаны заняцца зараз аналітыкай у сілу таго, што страцілі там хто нагу, хто яшчэ што-небудзь, таму вот іх перавялі на то бок з вялізным баявым досведам. Яны гавораць, што кажа, што вот яны меркавалі, што Расія можа пайсці на Прыбалтыку, напрыклад, летам 27-го. Але ж кажа, зараз гледзячы на то, што адбываецца на украінскім накірунку, то бок асаблівых поспехаў Расія не мае, што Расія, яны лічаць, можа пераключыцца на Прыбалтыку нават вот у гэтым летам ужо вот сёлета. То бок не чакаючы нават 27-го году таго. Нарвянская народная рэспубліка, вы пра гэта зараз кажаце, так? Я пра ўсё кажу, таму што, глядзіце, з аднаго боку Нарская народная рэспубліка, з другога боку ёсць латышская бяда, якую яны самі сабе стварылі. Памятаеце нашу славную Латгалію, Кастуся і Завітава, суды над беларусамі латгальскімі, аўтахтонамі, да. Это пачатак мінулага стагоддзя, да, калі яны там беларускія працэсы арганізоўвалі, калі яны асцерагаліся да беларускага сепаратызму. То бок з нашай Адвінска яны зрабілі Даўгаўпілс, да, як бы ўсё класна. Мяне заўсёды это самае забаўляла латышскі горад Цыбулевка. Так вот яны чаго дасягнулі, яны адвучылі іх быць беларусамі, але ж латышамі яны іх не зрабілі. І там зараз цэлая як бы так, ну вот, пласт насельніцтва, якія лічаць сябе нейкімі савецкімі, згубленымі, страчанымі, яны не хочуць быць латышамі. То бок для Расіі это якраз вот тая самая урадлівая глеба, цераз каго яны будуць як бы так дзейнічаць і заходзіць, вот у чым бяда. Наконт вайны, не вайны, глядзіце, на сённяшні дзень дастаткова русакам нікуды не заходзіць, а, напрыклад, узяць просто, напрыклад, Літву, Латвію ці пачаць адпрацоўваць шахедамі 2 тыдні. І што? За тыдзень закончыцца ракета ад Пэтрыёта, і што далей? Всё? Можна будзе браць голымі рукамі? І пры гэтым, як бы так, ну, глядзіце, 5-й пункт, 5-й протокол НАТО, што мусіць это самае, калі нападаюць на аднога, то ўсе мусяць это самае стаць плячом да пляча. Ну, Трамп скажа, што я калі вот вас прасіў у Армузскай пратоцы дапамагчы, вы мне што сказалі? Тое ж самае я вам скажу вот з вашай Прыбалтыкай, да. Это раз. Другое, я не ўпэўнены, што нават Польша падпішацца. Польша, да, будзе дапамагаць, як бы гуманітарна будзе дапамагаць, магчыма, вайсковай нейкай тэхнікай, але ж я не ўпэўнены, што Польша, по-мойму, можа паўтарыцца сітуацыя як бы з акупацыяй гітлераўскай Германіі, калі ім Чэхію скармілі, Аўстрыю скармілі ў спадзяванні, што вот, ну, нешта сажуць і супакоіцца. Ну.
То бок, на маё разуменне, як бы так перспектыва тут не самая вясёлая. Не самая вясёлая. Беларусы не прызнаюцца, што і да чагосьці рыхтуюць. Яны лічаць, што іх рыхтуюць сапраўды толькі для абароны, каб для нас ніхто не лёз. Да рэчы, што цікавага, яшчэ от украінцы это сказалі, што кажа, русакі абсалютна не баяцца ні прыбалтаў і нават палякаў. Хаця б здавалася, што Польша зараз траціць на абарону, ну вот якраз яна сімпатычная Трампу, найбольш сімпатычная, таму што і 5% выдаткоўвае, і купляе ў тым ліку амерыканскую зброю, як бы так, паводзіць сябе ўзорна з пункту гледжання Трампа. Ну, але ж русакі нават іх не баяцца. Адзіныя, каго яны асцерагаюцца, от са слову тых баявых украінцаў, это якраз фінаў. Фінаў і Скандынавію. До рэчы, от мы з вами ўжо спрачаліся на гэтую тэму, вы неяк адразу загуглілі, наколькі там гатовая Скандынавія супраціў аказваць. Я веру, як бы так, словам баявога генерала Сысошнага, які упэўнены, як бы так, што менавіта Скандынавія гатовая да вайны. А якраз усходняя, цэнтральная і тым больш заходняя Еўропа ніяк не гатовая. Ну што ж, паважаны гледачы, я нагадаю, мы працуем у прамым эфіры, таму калі у вас ёсць пытанні да Сяргея, калі ласка, пішыце іх у чаце, самае цікавае абавязкова агучу. Ну і, канешне, калі для вас бяспечна, падабайка і падпіска на канал, калі вы яшчэ не падпісаныя. Сяргей, ёсць тут некалькі пытанняў ад нашых гледачоў. Ці рыхтуюцца зараз хоць якія-небудзь групы супраціву проціў расейцаў, гістарычнага ворага? Ну, я разумею, што вы, каб і ведалі адказ на гэтае пытанне, вы б не сказалі, але ўсё ж такі, як можаце гэта пракаментаваць, што можаце сказаць? Ой, я вам шчыра прызнаюся, я люблю беларусаў, але ж з досведу падрыхтоўкі хлопцаў па лініі Белага легіёна, колькі 30 гадоў практычна ў гэтым. Я ўсё ж такі разумею, што на сённяшні дзень мы можам толькі стварыць прэцэдэнт. Перамогу мы не можам стварыць. Для перамогі нам трэба менавіта трэцяя сіла, якая... Ну, я калі кажу трэцяя, мне некаторыя запытаюцца, якая другая. То бок ёсць Лукашенко, ну і фармальна Лукашэнкі абазначылі нам Ціхановскую, вот это быццам бы альтэрнатыва. Ну, але ж багата хто з разумных людзей разумее, што ніякая не альтэрнатыва. Ну і таму гавораць, што трэба не трэцяя, а менавіта другая. Дык вот нам для таго, каб перамагчы Маскву, нам трэба, каб частка сілавікоў была на нашым баку. Вот у чым сэнс, разумееце? І это багата хто як бы так не хоча разумець, багата хто не хоча чуць. А это ўсё прывядзе да таго, што вот глядзіце, палякі упэўненыя на сённяшні дзень, яны гавораць, што Беларусь зусім не цікавая. Я не чуў тыя словы, яны цытуюць быццам бы Коўла, калі Коўл прыязджаў у Мінск першы раз, то ён так і сказаў, што Беларусь, да, частка Расіі, якая нас цікавіць, мы б хацелі вот тут великую сделку правесці. Я не чуў такога, каб Коўл сказаў, што Беларусь это прямо частка Расіі, але ж палякі чамусьці цытуюць паміж сабой, што ён менавіта так і выказаў. Вельмі прыкра было чуць, напрыклад, тое, што ну вы ж беларусы ніколі сваёй дзяржавы не мелі, як бы так, таму як бы так, ну і не будзеце мець, і што, ну і вам же звыкла. Ну, разумееце, я кажу, слухайце, это гаворыць хто? Вы разумееце, што той же Касцюшка, напрыклад, пры ўсім пры тым, што вы лічыце, што ён паляк, ён насамрэч літвін. Той же Пільсудскі, ён літвін. Касцюшкі, Манюшкі, я не ведаю, Міцкевіч, это ж все літвіны. То бок крысавякі фактычна збудавалі Польшчу, а яны нам зараз заяўляюць, што мы заўсёды былі часткай чагосьці. Мяне, шчыра кажучы, это вельмі пакаробіла. Але ж, слухайце, яны праводзяць тыя ж самыя аргументы, кажу, што вот зараз беларусы, якія прыязджаюць у тым ліку Польшчу і на заробкі і ўсё, ім же ж кажа да сракі, яны не ведаюць ні беларускай мовы, яны не хочуць ведаць. То бок іх ўсё, што цікавіць, это дзе грошай болей зарабіць і ўсё, і больш ім нічого не трэба. І таму, разумееце, усё это адбіваецца на тым, што як да народа ставяцца. То бок на сённяшні дзень, напрыклад, па лініі Міністэрства замежных справаў, яны гавораць, мы, напрыклад, рэкамендуем Туску, як бы так наведаць нейкае беларускае мерапрыемства. А ён кажа, бярэ, выкрэслівае, кажа, таму што на халеру час губляць на эту, як бы так, вобласць расійскую. Всё. Вот мы с вами с Тихановской дожыліся до гэтага. Хаця мне расказвалі, што Тихановская дапамагае, яна атрымае павестку, як бы так Беларусі нагадвае ўсяму свету.
Нікому яно ж нічого не дагадвае. Ёсць бізнес-кола такіх же ж вот грантаедаў, якія, як і яна, якія разам просто з ёй зарабляюць грошы. Это ўсё. То бок вот такая вот рэчаіснасць на сённяшні дзень насамрэч. Это крыўдна, але ж тым не менш, вот, ўсё ж таки адказваючы на пытанне чалавека, я скажу так, што я, конечно, полякам сказаў, я кажу, слухайце, калі за 250 гадоў пасля раздзелу Рэчы Паспалітай, якая, нагадаю, была двух народаў, ідзе наша карона літоўская, польская карона і княства літоўскае, дзе мы мелі сваё войска і свайго князя, то бок я лічу, што мы былі дастаткова аўтаномнымі. Калісьці з гэтымі ж ідэямі заходзіў Літвін Пільсудскі, ён як бы так і дэклараваў і абяцаў аднавіць як бы суб'ектнасць менавіта Вялікае княства літоўскае, разумеючы, што это мы, як той же генерал Жалягоўскі, які сябе называў это самае Літвін па паходжанні, але ж это самае, як ён гаварыў, Літвін па генетыцы, але ж польскай культуры. По-моему, нешта такое ён гаварыў, Хаця ён быў родам з той же ж Валожыншчыны. То бок ён разумеў, што ён называў сваю Валожыншчыну, это Літва, это вот у яго разуменні это было так, разумееце. То бок я веру ўсё ж таки, што наш Фенікс, калі за вот 250 гадоў этого монголо-татарского нашествия як бы выжыў, то, ў прынцыпе, то наш народ знойдзе ў сабе сілу і выжыць далей. Але ж давайте будзем рэалістамі, што супраціў то супрацівам, але ж свабоду мы здабудзем толькі калі ўсё ж таки, я лічу, што праект Расія, як бы это дзіўна, можа быць, для кагосьці не гучала, я лічу, я і 30 гадоў таму так лічыў, што ён, у прынцыпе, закрыецца бліжэйшыя колькі гадоў. То бок вот Путин даб'е Расію, вот ён, по-моему, этим як бы урачыста і займаецца. І вот тады, уласна, калі збярэцца вот эта самая міжнародная коаліцыя, калі яны ўжо ўсе разам папруць як бы так на Маскву, тады вызваляць Мінск, і тады як бы ёсць магчымасць, што як бы адновіцца наша незалежнасць. Але ж для гэтага мы мусім быць таксама гатовыя. Таму што вот пры сённяшнім стаўленні палякаў вот беларусаў, да таго, што мы сённяшні дзень уяўляем сябе, слухайце, мне, калі шчыра, мне вельмі прыкра было іх слухаць. Што ж, я думаю, што вы адказалі даволі падрабязна на ўсе пытанні. Сустрэнемся ўжо з вамі, спадзяюся, роўна праз тыдзень у 21:00 па Менску, у наступны чацвер. Дзякую вам, Сергей, што былі разам з намі. Гонар і годнасць. Рэй. Паважаныя гледачы, я нагадаю, што з намі на прамой сувязі быў заснавальнік Белага легіёна Сергей Бульба. Калі для вас гэта бяспечна, то стаўце падабайкі. Ну і сустрэнемся з вамі праз тыдзень. Беражыце сябе і жыве Беларусь.